Навошта нацыянальная ідэя, калі дзяржава ўжо пабудаваная? А вы это кто? Я нарадзіўся в Советскім Союзе. Хто гэта? Адкуль это? Шарка і шкварка будзе смачнейшая. Погибает. Жыве Беларусь, жыве Беларусь, жыве Беларусь. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем, нягледзячы ні на што, шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучая ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. А наш сённяшні госць, мастак, ілюстратар, не так, сусветна вядомы мастак-ілюстратар Павел Татарнікаў. Прывітанне, Павел. Добрый день, Вы так напружыліся, калі я сказаў сусветна вядомы. Ну, але ж так яно і ёсць на самой справе. Ці не? Ну, может быть. Можа быць. Так, я зараз бліжэй троху мікрафон вам пастаўлю. Спадар Павел, калі я запрасіў вас на эту праграму паразважаць пра нацыянальную ідэю, не было сумневаў, што я скажу, што я пайду, ці вот што нам, мастакам, тут на нейкую ідэю разважаць, ці можа наадварот падумалі, хай бы вот паглядзеў мае кнігі, там усё даўным-даўно намалявана. Дякую. Ну, врэшце вы так все і адказалі. Правильно, як бы я менавіта так і думаў. Што я не як майстар слова, як мастак, хутчэй даволі шмат ужо выказаўся, і на любой маёй выставе ці вот кніжцы можна паглядзець, падумаць. Атрымліваецца, што я раблю, да, і што нацыянальную ідэю можна намаляваць. Я думаю, што любая ідэя, любы інтэлектуальны пасыл чалавечы можа быць выкладзены в розных формах. Бо символизм у человечей культуры... Что такое мастацтво? Это феномен человечей культуры. Ён можа некие феноменальные речи, это значит некую символику выкласти словом, визуально, рухом и так далее. Як у мастацтве любы прадмет можа стаць сімвалам ці артефактам. Што заўгодна нават на нашым стале. Вось аловак можа стаць сімвалам, калі яго пакласці, аднім сімвалам, калі яго паставіць, іншым сімвалам, калі яго раскрыць, зрабіць вострым. Ён яшчэ другім можа несці некую сімволіку і все, што заўгодна. Ключик, ліст паперы. Все можа мець некую сімвалічную нагрузку, калі ёй, напрыклад, даць імя, назву. Это не просто аловак, а это фалічны сімвал. Ці сімвал перамогі, як абеліскі. Што такое ключик? Звычайны ключ ад дзвярэй. Это сімвал таго, што адчыняе ці не адчыняе, калі няма замку, напрыклад. Сам замок і гэтак далей. Таму так, любая ідэя можа быць выкладзена рознымі спосабамі. Ну, а мастацтва як універсальная форма, як музыка, як выяўленчае мастацтва, яно дазваляе перадаваць сэнсы, прычым часцяком не літаральна. Кожны чалавек по-рознаму можа прачытаць сімволіку. Ну, вось в этом ёсць сэнс мастацтва. Когда смотрел ваши работы, мы готовились к передаче, мне они очень напомнили работы Черлёниса. А если знаете, конечно. Извиняюсь. Я просто был в Каунасе, был в музее Черлёниса, и там есть вот картина «Два короля», знаменитая, где два короля в ночном лесу смотрят на княжество какое-то, на замок. Вот, и мне такие вялікія доўгія панорамы. Да. Я вельмі люблю этого мастака, и, конечно, и вы не першы, хто мне кажа, што бываюць некія такія матывы ці часам нават цытаты. Вот, и мне просто там был этот самый гид, как экскурсоводка,
Шиншина. Вот. И она вот как-то очень так описывала работу Чурлёниса и то, как он вот описывает историю Литвы. И она говорила о том, что это и есть содержание вот Литвы как государства. Да, вот эти два короля, которые рассказывают друг другу повести о том, как Литва жила в средние века при Великом княжестве Литовском. Когда были леса, когда рос вот этот замечательный город Вильнюс, такой весь неаполитанский, весь такой вот какой-то сказочный. И, в общем, собственно, проект Литвы, да, это такое бережное сохранение вот этой вот, ну, такой, не мифа, но это уже такая какая-то очень добрая сказка о двух королях, рассказывающих друг другу повести о средневековых подвигах, битвах, о там каких-то балладах и так далее. Вот. И вот как бы сам проект Литвы, он очень такой про средневековье, про постоянное такое размышление и воображение вот золотого века Литвы, который был тогда, в те времена, при королях. И когда я смотрел на ваши работы, мне показалось, что это очень похоже на литовский проект, что вот это ваши как бы такие параллели с Чурлёнисом, как бы, они говорят о том, что Беларусь, вот как бы как страна, да, это тоже такое вот рассуждение о Великом княжестве Литовском, но уже с белорусской стороны, со славянской стороны, там, с православной стороны. Да, это как бы такая своя версия. Но тоже там как бы вот суть дополнения его, это вот как бы вот были средние века, было это прекрасное, такое полумифическое, полусказочное княжество Литовское, и в нем там было много всего хорошего. Там были замки, там были рыцарские турниры. И вот мы белорусы, мы вот живем вокруг вот этой вот истории. Да? Мы вот как бы вот к ней касаемся, через нее друг друга опознаем. Вот мне кажется, что вот ваш проект как бы очень литовский. Вот так. Дякую, Максим. Ну, знову, ви амаль што і расказалі, што такое, значыць, романтызацыя ці стварэнне гістарычных міфаў. Ну, это не миф, скорее. Ну, в широком сенсе мифологии, романтичной истории. Романтичная история. Что такое в мастацтве романтичная история? Все европейские народы ее створали. Все европейское мастацтво любой державы, нации, региона мае эти периоды и да іх звяртаюцца бясконца, таму што ствараюцца, ну, калі браць кнігі, то ствараюцца ілюстраваныя кнігі, в першую чаргу для дзяцей там, ці для моладзі. І вось это стварэнне рамантычнай гісторыі, это якраз вельмі блізкая тэма да абгрунтавання галоўнай тэмы нашай, да, нацыянальнай ідэі. Таму што гэта ёсць абгрунтаванне народу ці вось людзям, які лічаць нейкі рэгіён сваёй айчыннай, ствараючы вось гэту рамантычную історыю, яны абгрунтоўваюць сваё права на стварэнне дзяржавы. А галоўная нацыянальная ідэя, нацыянальная, это значит ідэя нацыі, а што такое ідэя, пасля которой ідзе ідэалогія, вось это можа быць абгрунтавана на рамантызме. Это стварэнне дзяржавы. Это вось некая нацыя, супольнасць людзей, якая мае агульныя нейкія прыкметы ці агульныя нейкія падмуркі, мова, тэрыторыя, агульная культура, тым ліку агульная рамантычная міфалогія, якая ім дазваляе сказаць у свеце, мы маем права на стварэнне сваёй дзяржавы, таму што вось наш падмурак. В этом сенсе, пробач, да. Понятие айчины, оно больше широкое, чем понятие державы. Их нельзя смешивать. Вот книжка «Айчина». Потому что айчина может быть для нас, для литовцев, для украинцев, для русских, для поляков агульная эта территория. А в даденный момент мы свузили тему до национальной идеи. Значит, что это такое? Национальная идея – это створение державы, якая абараняе інтарэсы нацыі, якія она стварыла. А я так правильно понял, что вот этот вот, как бы вот эту историю общую, ее могут разделять несколько народов? Конечно. Больше того, история может романтизоваться и вельмі широко, як агульнаеўрапейская история. У нас есть, ну, в каждой краине есть перакладзеная мифология старажытна-греческая. Мы знакомы с историей. А это все, так или иначе, это кавалки истории агульной.
Европы і сусветнай гісторыі. Так што нейкія перыяды, нейкія часткі, канешне, могуць быць міфалагізавацца, романтызавацца, так, больш шырокай супольнасцю, чым нацыя. То есть вы с Чурлёнисом не спорите? Нет. Говоря. То есть Абсолютно. Чурлёнис описывает Великое княжество Литовское, и вы описываете Великое княжество Литовское. Ну, па-першае, я суаўтар этой кнігі, і ілюстрацыі тут не самае галоўнае все-таки. Владимир Орлов як аўтар тэксту, і ён аўтар як бы носьбіт гістарычнага наратыву, які там перадаецца. Мы не забываем і пра Полацкае княства, і пра Туровскае княства, і пра Смаленскае княства, і жалезны век да дзяржаўных утварэнняў. В этом сэнсе гістарычная, ну, ці правильно так сказаць, практыка наших айчынных гісторыкаў, яна не пачынаецца з моманту стварэння, напрыклад, дзяржаўнасці літоўскага княства і не замыкаецца толькі на сваіх вузкаэтнічных, што я б лічыў неправільна, вузкаэтнічных, бо якія, значыць, ну, нацыі ў тым старажытным сярэднявеччы. Вы сказали про тое, што нацыянальная ідэя патрэбная на моманце фармавання сваёй дзяржавы. І атрымліваецца так, вот глядзіце, і некаторыя нашыя госці, чытачы, слухачы нам казалі таксама про тое, што так навошта вы займаецеся пошукам нацыянальнай ідэі, калі гэта даўно састарэла, адышло, не час ужо. Ну і вот дзяржава ў нас ёсць, нібыта. Беларусь, межы, ўсе справы. Так навошта нацыянальная ідэя, калі дзяржава ўжо пабудаваная? Ці не пабудаваная? Ну, калі мы лічым, што все-таки носьбітам улады, а дзяржава это вось такое адлюстраванне улады. Вот народ прыдумвае для сябе некую структуру, скідваецца і ўтварае органы, ці вось так, эту надбудову, як у падручніках пісалі, якая павінна выконваць функцыі, абараняючы яго інтарэсы, спрашчаючы жыццё, абараняць гэтую тэрыторыю і гэтак далей. Ну, і гэтыя задачы, яны не знікаюць увесь час. Таму эта ідэя пра дзяржаву, якая абараняе інтарэсы, яна працягваецца. А бываюць і памылкі, бываюць няўдачы, бываюць катаклізмы, якія мяняюць, ну, канфігурацыю некую вось гэтай ідэі. І яна працягваецца. Але на дадзены момант, па-першае, беларусы, канешне, спазніліся. Мы ж бачым, што і нацыя ўтварэння, і разуменне вось гэтай свядомасці, але ж свядомасці не менавіта вузканацыяналістычнай, а свядомасці таго, што мы маем права на сваю дзяржаўнасць, і наша дзяржаўна павінна выконваць нашы інтарэсы. А вы это кто? Вось гэта супольнасць, которой дамовіліся эту дзяржаву стварыць. А белорусы договаривались... Я в этом выпадку нават кажу пра сваіх памерлых прэдкаў. Вось калектыўная памяць продкаў, якую я лічу, якая тычыцца нашай вот этой романтызаванай нават гісторыі, яна дае права мне, маёй сям'і, маім блізкім, суседзям, усіх, каго я лічу вось этой супольнасцю агульнай на этой тэрыторыі, дае нам права, так, патрабаваць, каб наша дзяржава выконвала нашы інтарэсы. І, ну, не тое, што патрабаваць прызнання ад нашых суседзяў. Першую чаргу нацыянальная ідэя, першая, это декларацыя. О незалежности. Так, это декларация этой супольности, что мы маем свою державу. И в разных выпадках там разные народы повинны были оборонить, еще раз доказать вот эту свою декларацию, потому что амаль все стварались национальной державой в Европе пасля войнаў, ці ў перыяд войнаў, ці со зброей в руках эту ідэю баранілі народу. Так адбывалася.
Вам не падаецца, што вот дэкларацыя-то о суверэнітэце, яна была прынятая, ухваленая на пачатку 90-х гадоў? Я меў на увазе дэкларацыю не як дакумент, Да. а дэкларацыю такую метафізічную, што вось ёсць супольнасць, якое мы называлі агульным народам, які мае прыкметы вось гэтай агульнасці, супольнасці. Адна з першых якіх і галоўных это мова, агульная тэрыторыя, этнакультурная спадчына, якая аб'ядноўвае. І ў нейкі момант вот эта супольнасць, ну, дэкларуе, можа, не такое падыходзячае слово, а яна ў нейкі момант абавязана раскрыць, паказаць сваё памкненне. Вось в этом сэнсе дэкларацыя. Да, і так эта дэкларацыя можа цягнуцца працяглы час. Так я вот у нас хотел... эта дэкларацыя, дэклараванне того, што мы маем права на сваю дзяржаўнасць, цягнецца больш за 100 гадоў. І мы ўвесь час дэкларуем: жыве Беларусь, жыве Беларусь, жыве Беларусь. Знаете, вот, может быть, вы особисто и декларуете, но вот тут миллионов несколько не декларуют. Вот я и хотел сказать, что вам не падаецца, что вот декларовать, то есть паперы-то подписали там и стварэнне БНР, но декларовать як супольнасць пачалі вось толькі зараз. Больш таго, значная частка нашай супольнасці запросто кажуць: а на што нам, вот там нашы суседзі нас будуць карміць, і нам будзе лепей, чарка і шкварка будзе смачнейшая. І такія ёсць, ну што зробіш. Таму і я і кажу, што это можа атрымацца працяглы перыяд, пакуль новае пакаленне не стане настолькі сумленна адносіцца да этой ідэі, і яно не стане свядомымі таго, што вось яны маюць. Знаете, тут абавязкі далей, конечно, ўзнікаюць. Я вот тут сел пересматривать финский такой сериал, здесь называется «Северная война». Это финны в конце 80-х годов сняли сериал, там 5 серий, по 50 минут каждая. Он на финском языке, разумеется. Ну, то есть, можно найти с английскими субтитрами. Вот, о том, как вот была война с Россией в 1939 году, по-моему. Как они воевали с Советским Союзом. Это 40-й. Вот. И я когда смотрел, там простые деревенские парни. Им пришло объявление, что вот начинается война с Советским Союзом. Надо нужно быть готовым к войне. Простые деревенские парни, там на всех даже нет этой самой формы. То есть они едут прям в своих вот в зимних там этих тулупах каких-то, там им только оружие выдают. Они собираются и едут. И там есть в первой серии такой момент, когда они прям вот колоннами идут, ну, вот, садятся в вагоны, отправляются, едут. Вот. И я как бы сравниваю это с историей с Белоруссией. Вот. Здесь никаких колонн не было. То есть, в общем, как бы вот финны, они приехали на фронт, они там воюют постоянно, там половина героев, там даже больше половины, погибает, кто-то сходит с ума. Я глядел. Тоже смотрели. Вот, ну вот. Да, и ты, ну, как понимаешь, вот здесь вот все, что вы сказали, нация, народ, какая-то, как вы сказали, сообщество, супольность, они декларировали, что мы хотим жить, они отстояли свое право на поле боя, и они, в общем-то, ну, они есть. У белорусов этого вроде бы как нет, и со стороны это похоже, как будто бы их заставляют собраться в супольность. То есть, как бы им все соседи говорят, ну, как бы мы уже вот в супольность собрались, а вы, вот 9 миллионов, которые вот в этих вот границах оказались, вы вот, наверное, тоже какой-то народ, и давайте уже как-то соберитесь. Уражанне такое ёсць, сапраўды. І больш таго, што мы ж яго, як беларусы, самі яго адчувалі, ведалі, і недарма вот я перад перадачаю казаў, што это жартачкі у нас самі пра сябе. Мы жартавалі, што у беларусаў, ну, вы павінны разумець, што это балотны газ, што таму мы не такія шустрыя, як іншыя. Подробней про болотный газ. Ну, мы мелі на увазе, што краіна багнавы балот, і вот балотны газ, што ён, значыць, робіць беларусаў спакайнейшымі. У финнов болот больше. Ну, это жарты, конечно, жарты. Ну, так складваліся абставіны. Напрыклад, вот калі взять 18-й год, 1918 год, объявление незалежности в Минску, а велізарная частка Беларусі за межай фронта под оккупацией Германии. И другая частка, значит, на боку там советской России.
Мои продки, прадед, два деда в этот час у беженстве. То есть миллионы мужчин не находятся на этой территории. Яшчэ 1,5 мільёна ці 2 знаходзяцца там на юго-западным былым фронте, там дзе яшчэ. Это все дадатковыя такія прыкметы таго, што можа у той час не хапіла некай вагі масы чыста чалавечай, каб падтрымаць і абараніць краіну. Пасля тое ж, як называюць праект савецкі, беларускі, ён таксама, Беларусь разарваная на кавалкі была. Тут вельмі шмат, мне здаецца, такіх прычынаў, па якіх не адбылося так гераічна, як адбылося ў іншых, так хутка. Но, в принципе, то есть белорусы, правильно вас понял, белорусы как финны, просто им сильно не везло последние 100 лет. Не толькі 100, значна болей. То есть им сильно не везло как 100 лет. Але, врэшце-рэшт, я не як гісторык, але таксама як слухач гісторыкаў магу вспомніць і там з гісторыі тэмы пра тое, што вельмі шмат распылялі сілаў, там, часткаю эліт у войнах ці ў культурнай экспансіі, і у нас не стварыліся перадумовы стварэння нацыі шляхецкай ці нацыі гарадской, а толькі пад канец 19 стагоддзя, на пачатку 20 пачала гэта жаданне абгрунтавання свайго права на дзяржаўнасць сялянская нацыя. Гэтаксама як у чэхаў, славакаў, славенцаў, у латышоў і эстонцаў. Хоць у іх колькасць этнічна мясцового карэннага насельніцтва гарадского было значна большае, чым у нас, і яно было значна больш адукаваным, чым у нас. Вот у іх таму, відаць, хутчэй атрымалася. Мне падаецца, гісторыкамі гэта тэма даволі добра распрацавана. То есть, грубо говоря, если от белорусов отстать еще лет на 25, то они всех догонят и будут как все. Калі мы кажам лет на 25 ці назад лет на 25, то мы маем на ўвазе 2 пакаленні. Вот зараз з падзення Савецкага Саюза фактычна 2 пакаленні школьных выраслі, якія в ім не нарадзіліся, не памятаю яго. Ім ужо не ўложыш, значыць, у свядомасць ніякія вот гэтыя байкі пра агульную імперскую дзяржаву ад Буга да Курыл. Спадар Павел, ўсё ж таки хацелася б сённяшняга дня ваше меркаванне. Вот пасля жнівеньскіх падзеяў вялікую такую папулярнасць набылі сустрэчы ў дварах. Калі раптам беларусы, якія раней не слухалі беларускамоўную музыку, беларускіх музыкантаў, зацікавіліся гэтым, пачалі запрашаць гэтых музыкаў да сябе ў двары. Калі яны пачалі раптам слухаць выступы беларускіх пісьменнікаў і чытаць іх кнігі, філосафаў, Мацкевіча таго ж самага, выбачай мне, не кожны здолее яго выслухаць, а яны сабіраліся і з цікавасцю слухалі. Мастакі прыходзілі з лекцыямі. Я не ведаю, хадзілі вы на такія сустрэчы, не хадзілі, запрашалі вас ці не. Але вот вы можаце патлумачыць, што гэта было, што гэта, адкуль это, чаму гэта так здарылася? Адкуль такая цікавасць? Цікавасць, жаданне. Я тут прывяду такі прыклад са сваёй некай практыкі мастакоўскай. Напрыклад, это кніжка Айчына. Першае выданне выйшла ў 2016 годзе. І недзе на рубяжы 16-17 пачаліся прэзентацыі. Я ўпершыню ў жыцці убачыў чэргі ў кнігарнях по 300-400 метров. На аўтограф-сесіі людзі стаялі по 4 гадзіны, калі мы з Владимиром Орловым подписывали, у нас руки болели. Самое великое, там по 3000 аўтографаў. Мы глядели на это и думали, что это такое. Это в каком году? 17, 18 и 16.
Таксама былі вельмі і гэта было мы правялі ледзь не 1,5 десятка ў мінску аўтограф-сесій, і это кожны раз велізарнай чэргі атрымаць аўтограф. Здавалася б, набыў кніжку, ды пайшоў. Такія падобныя чэргі былі да Горвата в аўтограф-сесіі, да Марціновіча, да Бахарэвіча. Я ўсіх, можа, не ўспомню, каб не пакрыць, да Адама Глобуса. І я такого не бачыў ніколі. І нават у савецкі перыяд, калі кнігі былі дэфіцытам, ну, нічого падобнага ні ў якій кнігарні, дзе выкідвалі што-небудзь дэфіцытнае, не было. І тады з калегамі, з сябрамі, з некаторымі мы разважалі на то, што адбываецца. Ужо пасля трошку я так падумаў, хоць это не вельмі навукова параўноўваць такія рэчы. Вось ёсць другое правіла тэрмадынамікі. І там ёсць такія паняцці кропак пераходу якасці, фрустрацыі. Нешта адбываецца, але тое, што адбылася, ты бачыш толькі па рэзультатах ці па нейкіх наступствах праз нейкі час. Дык вось кропкі перахода, хутчэй за ўсё, былі значна раней. І запыт нейкі ад грамадства з'явіўся раней. Што было трыгерам, вось гэтае памкненне ці жаданне, ну, мне цяжка зразумець, это хутчэй за ўсё філосафы ці антраполагі павінны вывучаць. Але тое, што мы зараз бачым, это ўжо наступствы. А вось трыгеры ці першапрычыны былі значна раней. І гэта патрабаванне некае, яно, ну, даволі доўга саспявала. Магчыма, это звязана з падрастаннем проста пакаленняў. Але вось некая, ну, і мы бачым, таксама нічого падобнага не было раней. То, што мы бачым зараз з актыўнасцю. І здавалася б, мы ўжо давно забылі, все думалі, як это так, мясцовае кіраванне, як яно развілася ў іншых краінах, а нам да это плясаць ці плясаць. Але мы бачым запыт на гэта знізу. Ён сам это немагчыма падрыхтаваць, падбухторыць, там, Я чуў аплаціць. такую формуліроўку, што зараз мы назіраем за працэсам дафармавання нацыі, ці, што больш мне падабаецца, сталення нацыі. Вы згодны з такім? Магчыма і так. Ну, до конца цяжка мне ўявіць. Все ж таки, я не спецыяліст в сацыялогіі, паліталогіі. Але тое, што запыт ёсць, конечно, это і нават я як мастак адчуваю. А сколько всего продали экземпляров? Ой, мне цяжка сказаць, это выдаўцы лепей ведаюць. Я ведаю, што было, можа, ўжо 3 выданні, зараз яшчэ рыхтуецца на ангельскай мове выданне, і будзе, зараз заканчиваю другую частку. Это першая частка, якая тычылася гісторыі ад старажытнасці, ну, умоўна называецца она «Ад Рагнеды да Касцюшкі». Другая частка будзе тычыцца 19 стагоддзя, пачынаючы з напалеонаўскіх войнаў, і заканчваецца якраз умоўным часам Богдановича і Гомана з'яўленнем вось гэтай ідэі адмірання на, значит, ідэі агульна старажытнай Літвы і з'яўленнем мадэрных ідэй нацый на нашай тэрыторыі літоўскай, беларускай в тым ліку. А Советский Союз, в советский период вы будете рисовать тоже? Баюся, што ўжо трэцюю частку я ўжо психологічна не асілю, там, што вельмі шмат тут выкладваецца эмоцый, такое выгаранне трошку ёсць творчае. А вот если бы, павінен спыніцца. Если бы, предположим, если бы вы рисовали советский период, вы бы как его изображали? Вот сейчас примерно. Цяжка мне сказаць, нават не буду прыдумаць. Не, ну тут шмат, я же не один аўтар. Ёсць... Ну хорошо, а вообще вот отношение к советскому периоду, это для вас что? Как вы его себе представляете? Как вы к нему относитесь? Па-першае, для мяне ён не ёсць абсалютна такім цэльным адзіным, поскольку частка маёй сям'і не жыла ў Савецкім Саюзе до 1944 года.
і не з'яўляліся грамадзянамі Савецкага Саюза. Бабуля моя атрымала пашпарт савецкі в 72-м годзе. Дзед атрымаў недзе в 50 нейкім. Ну, там уже ён быў чыгуначнікам, там яму раней далі. Это про то, что жыхары Заходняй Беларусі працяглы час не мелі пашпартоў савецкіх і фактычна не былі паўнапраўнымі грамадзянамі. Ну, это ўжо дэталі. Але так ці іначай, ну, гісторыкі ж ведаюць, мы все ведаем, што перыяд савецкі, хоць ён такі амаль стагоддзя працягваецца, вось ён у нас дасюль працягваецца. Мы зараз пражываем яшчэ вось гэтую кастлявую руку, якая не все ніяк нас не отпустить. Это хорошо или только плохо, или только хорошо, или и хорошо, и плохо? Нет, конечно, все по-разному. Ну, тут просто диалектика историчная, конечно. Тут. А можете сказать что-нибудь хорошее в Советском Союзе и что-нибудь... Я народился в Советском Союзе. И это уже добро. И я памятаю... Это большое достижение. Конечно, но а зараз я почну рассказывать про свое дзяцінства счастливое. Ну, это все было в Советском Союзе. Нет, я имел в виду... Твое мороженое, за 20 волковыское, да, за 12 копеек. Там, Нет, я имел в виду вот хорошее для белорусов, для проекта белорусов. Безумовно. Мы маем тэрыторыю, мы можем спрачацца, гісторыкі могуць спрачацца, але так ці іначай. Ну, так складалася гісторыя, што выкрыштаваліся нашы межы, а зараз мы маем пашпарт, межы, войска. Ці насуперак існаванню Савецкага Саюза, ці гэта была прыступка пераходная некая, ці ну, так склаўся гістарычны лёс всего региона, всей этой Евразии, так, ну, всего свету. Існавання Советского Союза мы не можем объективно выкинуть. Вот вы кажаце пашпарт, межы, войска, але перад гэтым вы казалі як пра, ну, фактычна галоўныя часткі, там мова, гісторыя, мова культура. І гісторыя – это тое, што я меў на ўвазе, гэта абгрунтаванне права на межы, пашпарт і войска. Ну вот, а зараз ёсць межы, пашпарт і войска, а мовы, памяці гістарычнай і культурнай нема. І што? А таму вось эта турбуленцыя у нас і працягваецца. Это вельмі звязаныя рэчы паміж сабой, я лічу. А мова вернется? Ну, цяжка мне сказаць, таму што вот этот посыл мова вернется, в якім мы не сможем вернуть тыя абставіны, у якіх жылі наши продкі 100 гадоў назад. Зараз у нас 80% гарадского насельніцтва, і ясна, што это будзе некае новае жыццё мовы. Але мне здаецца, што... Яна не вернецца, яна адродзіцца наноў. Не, ці народзіцца новае... Цяжка мне сказаць, але вот нейкі працэс ідзе, і ён будзе і далей ісці, хутчэй за ўсё это як жывая тканіна. Яна поўнасцю не сможа вернуцца назад, але вот это некія новыя формы будуць, конечно. Бо нават зараз паглядзець, я не размаўляю так, як размаўлялі моя бабуля з дзедам. Бо я размаўляю бліжэй да класічнай беларускай мовы. Так. Я не магу размаўляць так, як размаўляюць насельнікі в аколіцы ў Берасці. Ну, тут далей мы што, пра што мы можам казаць? Пра дыялектнасць, про тое, што не была вот эта вся маса, якую мы можем лічыць беларусамі, і яна была аднароднамоўнай таксама не. Большая частка заўсёды размаўляла на нейкіх формах дыялектных ці там на трасянцы. Але агульная адукацыя, доступ да адукацыі агульнай, сярэдняй, вышэйшай дае магчымасць, інструменты дзяржаве вырашыць любыя пытанні. Мы не Чехія 19 стагоддзя, дзе 90% насельніцтва не ведала ўжо чэшскай мовы, і все размаўлялі па-нямецку. У нас в этом сэнсе зараз сітуацыя лепшая. Як это не дзіўна, як, можа, не скрушна некаторыя думаюць пра то, што ўсё гіне, не гіне. Мне здаецца, пакуль што мы не згубілі інструментарый, это значыць надбудову эту дзяржаўнасць, і все інстытуцыі, якія ёй належаць. Навука, адукацыя,
сацыяльныя все структуры. Значыць, калі народ ці эліты народы праз сваё прадстаўніцтва захочуць, яны смогуць вырашыць внутры любую задачу культурную. А вот как вы отнесетесь, мы вот всех спрашиваем, а вот полишуки где-нибудь в Кобрыне скажут, что они хотят свою культурную автономию, чтобы у них, допустим, в школах до 3 класса все выкладалось, ну, преподавались предметы на их особой полишутской мове. Ну, тяжко мне сказать, я не политик, ніколі не был депутатом. Ну, вот вам, как белорусу, как... Ну, чаму б не? Ну, то есть белорусская... Хай бы нехта там на Льшчанах вспомніў бы там сваё некае. А я, напрыклад, цудоўна было б, каб адрадзіліся нейкія дыялекты літоўскія старажытныя. Ну, на жаль, некаторыя рэчы хутчэй за ўсё згубленыя мы не зможам. В дадзеным выпадку з палішукамі цяжка сказаць, бо вот культурнай аўтаноміі таксама яны павінны, як протадзяржаўныя нейкія ўтварэнні, яны павінны на базе вось некого свайго багажу культурніцка, міфалагічна, рамантычна, гістарычна і гэтак далей, а таксама нейкай крытычнай масы інтэлектуалаў ці людзей, уваходзячых в эліты, яны павінны абгрунтаваць і даказаць. Ну, вроде бы как уже есть и словарь есть, и даже пьесы какие-то есть, и пара романов. Ну, значит, процесс идет. А як он будет? Нет, мне просто интересно были ваши, как вы к этому относитесь. Пусть делают, ради бога, или нет, пусть выучат все белорусский и... А нельга так казать. Я такого, перше, не казал. Не, мне просто интересно. Пусть все выучат. Я с Москвы приехал. Все выучат от того, что это станет по разных аспектах стане выгодным людям. Не только, что выучить мову от того, что это матчная мова, и я это люблю. Хоть это императив мог бы быть головным, бо коли ты от этого отмовляешь, ты, значит, здрадживаешь свою бабулю, своей маме. Коли мы уже называем мову матчной, то, значит, повинны себе внутри отказать. А вот ты здрадзіў, за які кошт? Что ты поклал, отдал за эту здраду? Так, вот я на такі жорсткі ўзровень не вывожу, а попросту можа оказаться выгодным тому, что социальный лифт без ведання мовы, напрыклад, не дазволіць табе стаць чыноўнікам. Матчая мова будет скоріш за все то, как они там общаются. Вельмі цікава. Вельмі цікава. Я не ведаю, як оно можа. Но может быть, чему б не. Вот все к Советскому Союзу вертается, он просто аматор Ленина, поэтому, знаете, у них все это свое. А я вот до сегодняшнего дня. Вот мы зараз, на жаль, назіраем такие процессы, ну, такие контррэвалюцыйныя, якія выяўляюцца ў тым, што людзі вымушаныя з'язджаць з краіны. Я ведаю ўжо не аднаго музыканта, які вымушаны быў з'ехаць з краіны. Медыкі, тыя ж самыя, там, магчыма, мастакі, пісьменнікі, Цэслер он той же самы. І гэтак далей. Студэнтам кажуць, дзяржава, штосьці не падабаецца, нейкія мітынгі, валі. А нашы студэнты, я ведаю, што людзі ўсё ж такі маюць штосьці за душой, і іх чакаюць там на захадзе. Штосьці вот не падабаецца там гісторыкам, запросто цэлую кафедру там, ці цэлае аддзяленне, ці яшчэ што-небудзь там скасоўваюць. Калі так і пойдзе далей, нічога страшнага, перажывем, ці чым это можа скончыцца? Ну, в этом выпадку я б, конечно, хотел сказать, спыніцеся. У бок тых, хто не думае, што это так просто и это не страшно. Потому что так мы можем так взять и разогнать значную частку попросту людей, якія патрэбны этой дзяржаве. А то, что я бачу, конечно, люди попросту хаваюцца от небяспеки, от гвалту. Я не бачу сярод іх тэрарыстаў, бандытаў. А хаваюцца яны ад крымінальнага пераследу.
Ну, вот у вас там, вы выкладаете, у вас там курс. И вот, до прикладу, ваш курс, ваши студенты возьмут и з'едуць. Я думаю, что вы их навучили добра, и они знойдут себе применение где-нибудь там у Европах, Америках. А вот Беларусь много стратит. Господарка наша сельская и уся астатняя белорусская нас тратить шмат от гэтага? Ну, я, паколькі прадстаўнік значыць, сферы выяўленчага мастацтва і акадэмічнай выкладчыцкай сферы, я скажу, што яны не то, што яны з'едуць, яны з'язджаюць апошнія шмат гадоў. Я не ведаю дакладнай статыстыкі па выпускніках акадэміі мастацтва, але шмат з іх жыве за межамі, з'ехаўшы. Некаторыя вярнуліся, хто там з'язджаў яшчэ ў 90-х годах, а нехта так там і застаўся, і зараз з'язджаюць кожны год і будуць з'язджаць далей. Это відавочна. Тое, што культура губляе, безумоўна, наколькі звязана эфектыўнасць сельскай гаспадаркі ці прамысловасці з тым, як дзяржава можа адносіцца да культуры, мы, ну, прафесіяналам вядома, што это звязана наўпрост. Таму, ну, што тут, конечно, это вельмі кепска. Яшчэ раз хацеў бы да міфалогіі звярнуцца. Мы вот неяк разважалі на гэтую тэму, і вот мяне было такое адчуванне, што, можа быць, мы крыху не дапрацавалі ў тым сэнсе, што не стварылі сваю прыгожую беларускую міфалогію, не распрацавалі, не падалі, не намалявалі, не нарабілі мульцікаў, коміксаў, каб падаць, каб расказаць дзецям, каб яны з захапленнем чыталі там пра князя Ваўкалака, там ці пра яшчэ якія-небудзь такія вот прыгожа прыдумаць у канцы канцоў так, каб мы хадзілі і гаварылі: о, а у нас вот там. Ось вот... Я нездарма прынёс 3 кніжкі. Дзве з іх напісаны прафесійнымі гісторыкамі. І вот пісьменнік і гісторык Владзімір Арлоў, это кніжка Айчына. «Рыцары і дойліды гародні» напісана Александром Краўцевічам, таксама прафесійны вядомы наш знаны гісторык. А третья кніжка – это зборнік народных казак. В этом сэнсе вось аўтарскія кнігі зроблены прафесіяналамі і кавалак в міфалогіі фальклорнай, якая перадаецца народам, як прынята лічыць. Хоць таксама яны запісаны спецыялістамі ў экспедыцыях. Шмат якія рэчы пераклікаюцца, асабліва казкі перыяду 17 стагоддзя, там просто наўпрост ёсць такія незабытыя народам, перададзены ў вуснай форме, некаторыя гістарычныя нават канкрэтныя там гісторыі асобаў ці нейкіх гістарычных фактаў, інтэрпрэтаваныя неадукаваным народам, але вось даходзяць. Я гэта чаму, што ўсё-такі вось гэты колькасць, вал ці там неабходная група ці там корпус вось гэтай міфалагічнай наративу, это наративу міфалагічна у нас ёсць. Тое, што не хапала, не хапіла, мы не дарабілі, ну, вот дарабляем. Я, напрыклад, в сваёй творчасці часам пытаюцца, а як я раблю, пра што я думаю. А я малюю так, як бы мне самому спадабалася, калі мне было там 13 гадоў. В этом сэнсе это свайго роду гульня, калі я малюю, ну, в этом і ёсць шчасце, відаць, маёй прафесіі. Але вось так я магу адказаць, што мне ў дзяцінстве так не хапіла гэтых кніжак. Ну, нейкім чынам я вот кавалачак зраблю. А тое, што, ну, робіцца, таго, чаго яшчэ няма. Мы в працэсе, і мы вот сёння ўспаміналі, што ідзе гэты працэс, мы яшчэ не даўтварыліся, што тычыцца нацыянальнай ідэі ці нацыі, ці там паўнавартаснай дзяржаўнасці. Ну, яшчэ наперадзе ўсё. Адкрыйце сваю самую галоўную таямніцу. Вот тут у гэтых 3 кнігах
ну фактычна ўсе яны напалову, а то і болей складаюцца з вашых малюнкаў. Які? Не, полностью. Это полностью мною иллюстрованы. А, текст написанный не мною. Да. Так. Вот які са шматлікіх малюнкаў у гэтых трох кнігах, на які вы можете зараз паказаць, тыкнуць пальцем і сказаць: вот яна, нацыянальная ідэя, мной намаляваная. Углядайцеся. Калі вярнуцца да таго, што я казаў, што нацыянальная ідэя грунтуецца на, ці мае нейкія падмуркі, ці вось народ павінен на гэтых падмурках, абгрунтоўваючыся на сваёй гісторыі этнакультурнай спадчыне, дэклараваць сваё права на дзяржаўнасць. Вот это и ёсць нацыянальная ідэя стварыць дзяржаву. Вот тут ёсць две мапы князя Айчына. Я про это разважаў. Одна мапа тычыцца часоў полацкага княства, это значит яшчэ часоў старажытных рускіх гарадоў княстваў, а другая перыяду ўжо Вялікага княства літоўскага. Калі паглядзець уважліва на гэтыя мапы, тут ёсць шмат гарадоў, рэчкі і рэгіён усходняй Еўропы і тут, і тут. Абазначаны нема межаў, не абазначана, што належыць беларусам, што належыць украінцам, што належыць літоўцам. Але ў такой дэкаратыўнай форме значит, по краях этой мапы я абазначыў сімвалы ўлады, сямейныя ці сімвалы ўлады гаспадароў, яшчэ не гербы, а як сімвалы ўлады. Слупы Гедаміна, трозуб Рюрика Ярославічаў, тамга Чингизидов, венгерский крыж, жмутский медведь, Михаил Архангел и погоня. Вось нейкім чынам мне так падалося, што вось гэтыя сімвалы сямейныя на пачатку, якія перадаваліся ўладарамі, которые часткаю сталі пасля гербамі дзяржава ўжо праз 1000 гадоў, новы час. Але яны атачаюць вось гэты рэгіён, которым ёсць Балтыйскае і Чорнае мора, і галоўныя артэрыі, вось гэты водападзел, на якім беларусы жывуць, Балтыйска-Чарнаморскі паміж Дняпром, Прыпяццю, Нёманам, Бугам, Двіною. Вот, может быть, это будет отказом на ваше питание, что я вот тут, где я могу тыцнуть пальцем. Ну, может, так заскладано для этого, але... Ну, вот я просто... Я про такое не думал. Конечно, когда я там порыюся, может, я еще что-нибудь такое тут найду. Ну, бо тут, глядячи, у меня одразу нараджается национальная идея «Беларусь от мора до мора». Мы с Владимиром Орловым думали над этими темами. И, безумовно, я так само, ну, уже в неким чином для себя ставил задачи, как вырашить вот это питание, что такое Айчина, и чему мы не назвали Беларусь или там Держава Беларусь, а назвали книгу Айчина, потому что она тычется такой истории, где мы не можем с докладностью сказать, что вот мы нащадки от мора до мора. Ну, вельмі шмат за этот период. А мы часом обрезали этот кавалак истории. Зараз державная ўлада не зусім хоча вспоминать. Вот мы посварились с усімі соседями. А чамусьці от Бреста до Владивостока памятаем кавалак. А вот... эту тему, что мы живем тут, мы не во Владивостоку, не за Уралом, не на Урале, не в степях. Мы як жили 1000 гадоў, ці наши продки, вось на этом водопадзеле паміж Балтыкай и Черным морем, так и зараз живем. Хоть и нема у нас доступу до того моря. Он Ислач тече в один бок, в одну бярезину впадает, Свислач впадает в другую бярезину, якая в розные морі впадає, Балтійське і Чорне, а Іслач і Свіслач витікають з одного лісу.
Это очень красиво. То есть, грубо говоря, вы сейчас перечислили 7 символов, да, там вот, 7, Можно добавить 7 нечто гербов. так, да. Вот если их всех вместе смешать, вот это и есть Беларусь. Немножко вот Рюриковичи, немножко Гедеминов. Это вось тыя прыправы, якія кажуць пра гісторыю доўгіх стагоддзяў. Это не адзін нейкі вот канкрэтны момант. Але так ці іначай прадстаўнікі тых родаў, якія былі дзяржаваўтваральнікамі, яны паўздзельнічалі на нашу гісторыю, і мы все нашчадкі вот этих кавалкаў гісторыі. Я разумею, што вам можа быць прасцей намаляваць нацыянальную ідэю, але ўсё ж такі вот, ну, паколькі фармат і гукавы ёсць праграмы, ці можаце вы вот словамі, там, сказам, слоганам вот сказаць, вот ад Павла Татарнікова нацыянальная ідэя? Я не придумываў спецыяльна, не сидзеў, не придумаў, таму што для мяне это цяжка сапраўды. Я не майстар слова, тым больш, што я і раней слухаў, і зараз наўмысна паслухаў сваіх некаторых сяброў, хто прыходзілі да вас у госці. І лепей за іх, канешне, я не скажу, але тут адразу некалькі мне всплываюць памяці фраз, якімі ваши госці выразіць пыталіся вось гэту ідэю. І барані сваё, Адама Глобуса, але мне не хапае всёй шырыні, таму што бараніць свой хутар ці сваю рэчку можна. Хоць ён, канешне, меў на ўвазе шырокае паняцце. І жыве Беларусь. Жыве Беларусь, гэта все-таки вокліч. Гэта вельмі падобна на то, з чаго я пачаў. На сімволіку, якая ёсць у мастацтве. Это вельмі сціслы, кароткі ці нескладаны знак, сімвал, які нясе за сабой вялікую ідэйную нагрузку. Сімвал «Жыве Беларусь» нясе эту нагрузку. Па-першае, дэкларуе назву краіны, якая адначасова і краіна, і дзяржава, і айчына. І вокліч «Жыве», які у нашай мове адразу значыць і пажаданне росквіту, і сцвярджэнне факту існавання. Мне здаецца, вельмі падыходзячы. І в такі сціслы, значны, прыгожы вокліч сімвалічны, ён такі самы прыгожы, як сцяг і герб, который... Так што ж, жыве Беларусь пад сцягам і гербам бел-чырвона-белым, я так разумею, і пагоняй. Безумоўна, калі ці мы... барані сваю, ці Ну... барані сваю Беларусь. Жыве. Мне падабаецца і то, і другое, але жыве Беларусь, канешне, это вельмі яркі сімвал, вокліч. Ну што ж, мы таксама прыхільнікі сімвалізму, таму жыве Беларусь. Павел Татарнікаў, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук. Дякую. І на успамін пра нашу праграму такі кубачак ад Ідэя Ікс, Еўрарадыё і крамы «Сымбаль Бай». Ну, а я в сваю чаргу не ведаю, ці мае Максим такую кніжку. Нет. Ну, вот я тады зраблю прэзент. А, спадар Зміцер, вам зборнік беларускіх народных казак. Таму што ёсць, ведаю, каму і пачытаць, і прэзентаваць. А эту, прабачце, не магу, бо это ўжо бібліяграфічная рэдкасць. Не, так тры кнігі, адну мне, адну Максиму, адну сабе. Ну, сабе, так. Да, кожнай, как говорится, каб дасталася. Дзякуй вялікі. Павел Татарнікаў, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Жыве Беларусь!